Усяго рэгіён уласнік каля 12 мільёнаў квадратных метраў нерухомасці. Большая частка плошчаў выкарыстоўваецца прадпрыемствамі і арганізацыямі. Астатняе здаецца ў арэнду або безвыплатнае карыстанне. Усе дадзеныя аб аб'ектах акумулююцца ў адзіным рэестры маёмасці. Комитет ежеквартально проводит мониторинг использования государственного имущества, а также доступность и открытость информации при анализе экономической ситуации в стране. Также мы направляем постоянно этот показатель в Национальный статистический комитет для размещения информации в статистических сборниках о социально-экономическом развитии Республики Беларусь. На базе адзінага рэестра распрацаваны партал свабоднай нерухомасці. Там сабрана больш за 1000 аб'ектаў рэгіёна, прапанаваных для арэнды ці продажу. Патэнцыйныя інвестары могуць бясплатна азнаёміцца з фотаздымкамі, размяшчэннем будынкаў на карце і прамымі кантактамі для сувязі.